Добрый дзень, сябры! Гэта ладны пераклад на каранях і вытоках добрага канала, і ў нас сёння моўны дэтэктыў з віртуальнай вандроўкай у прасторы і часе. А пачалося ўсё з адной цікавай прыказкі ад спадарыні Марыны, якую яна пачула ад сваёй бабулі. Рукі доўгія быў капыльскага злодзея. А, адчуваеце? Нейкая загадкавая гісторыя там схавана. І хочацца ведаць, хто ж гэта. І вам? Ну, вось. Памятаючы, як раней раскруцілася цікавая гісторыя пра пута Неваложскі пасля званка ў Невалож, я вырашыла званіць у Капыль. Але там, на дзіва, пакрыўдзіліся. Хто такое казаў? Які такі злодзей? Ніколі не было тут у нас ніякіх злодзеяў. Гэта за тысячагоддзі існавання месца? Ой, наўрад ці. Можна, вядома, такую рэакцыю растлумачыць любоўю да горада, што вельмі ухвальна. Але ж прыказкі на пустым не з'яўляюцца. І на што крыўдзіцца, калі, хутчэй за ўсё, размова пойдзе пра нейкія вельмі даўнія часы. Ну, я тады зноў да Марыны. А дзе ваша бабуля жыла? Яна, ды ўсё жыццё ў Слуцку. Ага, ну давай я тады круціцца вакол гісторыі Слуцка ды Капыля. І аказалася, што гэтыя старажытныя беларускія гарады, вядомыя яшчэ з часоў саюзу дрыгавічоў, у 14-16 стагоддзях былі спаборнікамі за права лічыцца сталіцай тых земляў, што належалі князям роду Алелькавічаў. То Слуцк зробіцца галоўным, то Капыль, у залежнасці ад таго, дзе чарговы князь-наступнік сядзе. Малодшаму брату тады даставаўся другі горад. І ў Капылі, і ў Слуцку былі свае замкі з палацамі і войскі. Ну, жыві, здацца, і радуйся. Але ж браты чамусьці не надта мірыліся. Архіў канцылярыі вялікага князя Літоўскага зафіксаваў скаргу князя Сімеона на слух свайго старэйшага брата князя Юрыя. 20 сакавіка 1557 года, калі гурт Сімеона прыязджаў паўз замак Слуцкі, то быў абстраляны з гармат і рушніц. Думаю, узаемных прэтэнзій, акрамя вось гэтай, было немала між князямі, а наўздагон і між іх падданымі, капыльцамі ды слуцчанамі. Адсюль, мусіць, і моўныя перапалкі. Зараз такога, вядома, няма, але ж рэшты тых часоў усё ж засталіся ў мове. А вось кім дакладна быў той самы капыльскі злодзей, з якога наш моўны дэтэктыў пачаўся, на жаль, не ўдалося высветліць. А можа, пра яго народ гумарэскі складаў? Вось паслухайце. У аднаго гаспадара было багата сала. І вісела яно ў сенцах. От ноччу прыйшоў злодзей, ускараскаўся, адарваў сала, ды і сам ляснуўся з тым салам на зямлю. Пачуў гаспадар стукат, выйшаў у сенцы, аж злодзей не разгубіўся і кажа: «Пане, купі сала!» «На што яно мне?» – адказвае той, «мяне свайго багата». «А я думаў, што ты купіш, вось і прыйшоў. Каб знаў, дык не пайшоў бы сюды і не нёс такі цяжар. Трэба ісці да іншага. Пасоб хоць паднесці, калі ласка». Дасціпна, праўда? А вось яшчэ. Дапытваюць злодзея на судзе. «Як вы укралі коня?» «Я не краў. Ішоў гэта я па цёмнай і вузкай вуліцы. І вось пасярэдзіне ляжыць конь. А мне трэба было скора ісці. Я хацеў абысці коня, дзе галава кусаецца. Хацеў там, дзе хвост брыкаецца. Я хацеў яго пераступіць пасярэдзіне. Перанёс толькі адну нагу, другая на тым баку коня яшчэ была. А ён як падхопіцца, як панясе мяне, дзякую, што злавілі мяне, бо невядома, куды б ён мяне занёс». Гэта ж такое яшчэ прыдумаць трэба. Такі злодзей любы суд пацешыць. О, дарэчы, адна з версій паходжання назвы Капыль ад слова «капа», што азначае сход сялян, які вырашае судовыя справы. Чаму б немагчыма, што ў Капылі якраз і ладзілі суд над злодзеем тым, а? Вось табе і слуцкая прымаўка пра Капыль. А што ж жыхары Капыля? Няўжо не ўпекалі слуцкі? Ну, вядома ж, упекалі яшчэ як. Але пра гэта ў наступным выпуску. З ім, дарэчы, мне вельмі дапамаглі суразмоўцы ладнага перакладу, а яшчэ удзельнікі групы «Прыказкі і прымаўкі» у Фэйсбуку. Усім падзяка. Аднак зноў жа у наступны раз. Сустрэнемся ў ладным перакладзе на каранях і вытоках добрага канала. Бывайце!